У гэтай справе няма права. У гэтай справе ёсць палітыка і помста. Яны просто пагрукаліся 2 разы і пачалі адразу выбіваць дзверы. Потым наступіў той момант, калі ў людзей у жылетках прэсы пачалі страляць. Любое пытанне журналіста можа разглядацца ўжо як нейкая крымінальная дзейнасць. Адбываюцца падзеі, дзеля якіх ты прыйшоў прафесію. Ты будзеш з'язджаць у гэты момант. Не. Все равно, мне кажется, им дадут срок, чтобы и помолчали хоть сколько лет. Мне просто хочется очень-очень сильно маму обнять, вот так с ней стоять, долго-долго стоять, и все. Мы знаходзімся ў офісе Тутбай, дзе працуе Кацярына Барасевіч. Ужо больш за 2 месяцы журналістка сядзіць за кратамі за матэрыял «Врач больницы скорой медицинской помощи». У Романа Бондаренко было 0 промилле алкоголя. Вообще ничего не нашли. За гэты тэкст ёй пагражае да 3 гадоў зняволення. Як і доктару Артёму Сарокіну, з якім гутарыла журналістка. Іншага пакарання, апроч як пазбаўлення свабоды, не прадугледжана. Мы зрабілі свой выбор тройчы, можна сказаць, у сваім жыцці. Першае, калі мы абралі краіну, у якой мы будзем жыць, таму што, в прынцыпе, кожны чалавек любы час, калі яму вельмі трэба, ён можа пакінуць Беларусь. На другі раз, калі мы выбралі прафесію і вырашылі гэтай прафесіяй займацца менавіта ў Беларусі. І трэці раз, калі мы вырашылі, як дакладна мы будзем асвятляць тое, што адбываецца цяпер у Беларусі. Канешне, можна было там заняць нейкую пазіцыю, там, я не ведаю, не асвятляць, напрыклад, тое, што адбываецца ў краіне, але мы вырашылі асвятляць. Таму мы свой выбор зрабілі і прынцыпова далей працуем. Я лічу, што Каця адзін з найлепшых журналістаў у Беларусі. Што датычна судовай журналістыкі, я б увогуле яе паставіла на першае месца. І ведаю Кацю 10 год. Прыкладна, вось у Тутбаі мы працуем менш разам, канешне. Але за час працы ў Тутбаі нават не магу прыгадаць ніводнага выпадку, калі ў працы Каці былі нейкія, скажам так, касякі. Настолькі яна дакладна заўсёды правярала інфармацыю, настолькі ў яе заўсёды былі такія фармулёўкі вывераныя, што не памятаю ніколі, каб там хтосьці тэлефанаваў, выказваў нейкія прэтэнзіі наконт яе артыкулаў, штосьці там тэрмінова правілі. То бок, яна заўсёды вельмі так адказна ставілася да сваёй працы. Каця атрымліваецца класна ўсё, за што яна бярэцца. І у яе ёсць... яна зрабіла, мне здаецца, шмат адкрыццяў цікавых. Магчыма, гэта было як нейкія яе асабістыя зацікаўленасці, нейкія асабістыя інтарэсы. Напрыклад, шмат год таму, здаецца, там гадоў 40, над Медвежыным у Мінску, фактычна ў Мінску, адбылася авіякатастрофа. І яна пару год таму гэтую гісторыю нагадала нам усім, як гэта было. Высветлілася, што ў гэтай катастрофе выжыла адна дзяўчынка. І мы ўрэшце-рэшт Каця знайшла гэтую дзяўчынку. І праз некалькі дзесяткаў гадоў яна з ёй пагаварыла. Гэта проста такі класныя рэчы, калі яны атрымліваюцца, гэта вялікая ўдача для журналіста і для ўсёй рэдакцыі. Што вы думаеце пра выстаўленае Кацярыне абвінавачванне? Гэта проста маразматычная сітуацыя. Я не ведаю, мне няма такіх нармальных слоў, акрамя таго, што гэта абуральна, цынічна, гэта... Як можа быць так, што калі чалавека няма, калі ягоная смерць адназначна гвалтоўная, калі ёсць все гэтыя сведчанні, вядома, хто там быў у тым двары, ужо журналісты і байпол нарылі столькі інфармацыі, што фактычна падмянілі з сабой следчыя органы. І па гэтаму няма ніякай крымінальнай справы, няма ніводнага затрыманага, а Кацю і доктара, які расказаў, што пацвердзіў, фактычна нават не расказаў, проста пацвердзіў, што ў крыві Рамана не было алкаголю, супраць іх заведзены крымінальнай справы, іх будуць судзіць. Гэта абуральна і ўсё.
Я думаю, што у абвінавачванні, якое выставілі Каці Барысевіч, няма права. Гэта ўвогуле справа не пра закон, гэта справа пра помсту. І ўвогуле я лічу, што это справа вынік дрэннага настрою Александра Лукашэнкі. Вось все так выглядае, што просто па храналогіі гэта можна адсачыць, што з'явілася паведамленне следчага камітэта пра тое, што у крыві Романа Бандарэнкі знойдзены алкаголь. Канешне, журналісты многіх медыя імгненна пачалі там на эту сітуацыю рэагаваць, высвятляць, праўда, гэта неправда. У тэлеграм-каналах з'явілася выпіска з медыцынскай карткі Романа, дзе сцвярджалася, што пры канчатковым даследаванні ніякага алкаголю яго няма. Ну, натуральным чынам, што Каця, як і іншыя журналісты, пачала гэту інфармацыю высвятляць. Выйшаў артыкул на Тутбай, і не толькі, пра тое, што насамрэч ніякага алкаголю ў крыві Романа не было, а пасля з'явілася ў навінах заява Александра Лукашэнкі са спасылкай на следчы камітэт, што алкаголь у крыві быў. Ну і вось нібыта так это выглядае, што Лукашенка сказаў, што яго ёсць у крыві алкаголь, а хтосьці смее яму пярэчыць. Але насамрэч Каця не рабіла, і ніводны іншы журналіст не рабіла матэрыял, каб запярэчыць словам Лукашэнкі. Была заява следчага камітэта, і трэба было патлумачыць, што ўвогуле адбываецца. І дакумент медыцынскі гуляў па тэлеграм-каналах задоўга да публікацыі выніковай на Тутбай. Таму як бы ў тым матэрыяле, які зараз там выстаўлена ў абвінавачванні, вельмі паслядоўна тлумачыцца, што такое першасны агляд, чаму была такая заява следчага камітэта і што паказаў выніковы агляд. І самае галоўнае, неважна, быў Роман Бандарэнка ў стане ап'янення або не быў. Для вырашэння гэтай справы гэта не мае ніякага значэння, таму што не ён злачынца. Не ён злачынца. Злачынца той, хто яго збіў, альбо забіў, я не ведаю, якая кваліфікацыя ў выніку будзе тут абраная. Таму што для злачынцы мае значэнне, што ён быў у стане алкагольнага ап'янення, тады гэта абцяжарваючыя абставіны. Для чалавека загінула гэта не мае ніякага значэння. Я магу прывесці не до дзесяткі справаў, калі ў нас былі асуджаныя людзі да найвышэйшай меры пакарання за тое, што яны забілі чалавека, які быў у стане алкагольнага ап'янення. Ну, это ж не вызваляе ад адказнасці. Але калі ўжо нам так важна, ці быў ён п'яны, ці быў ён цвярозы, то ўжо, па-моему, столькі доказаў. І апошняе расследаванне Байпол, дзе ёсць інфармацыя ад дзяжурных цэнтральнага РАУС, дзе канкрэтна кажа супрацоўнік міліцыі, што паху алкаголя няма, ёсць медыцынскія дакументы. Ну, все это такая мышыная вазня, насамрэч, якая цягвае ад самага галоўнага пытання. Чалавека няма. Чалавека збілі, у выніку чаго ён памёр, альбо чалавека забілі. Вось што самае важнае. І няма па гэтым факце ніякай крымінальнай справы. Это абсалютны нонсенс. Такога быць не можа нідзе. Таму што замацавана паўсюль, што жыццё чалавека найвялікшая каштоўнасць. І няма горшага злачынства, чым забойства чалавека. Няма горшага злачынства. Нават калі паверыць у тое абвінавачванне, якое сёння выстаўлена Кацярыне і доктару Сарокіну, то это менш цяжкае злачынства па катэгорыі, а забойства чалавека асабліва цяжкае. І мы сёння бачым, як Генеральная прокуратура кінула ўсе свае сілы, узгадала, што яны нават могуць следствам папярэднім займацца. І яны все свае сілы кінулі для таго, каб сёння Барысевіч і Сарокін утрымліваліся ў СІЗА, каб сёння іх судзілі. Але у мяне пытанне, вы ўвогуле збіраецеся крымінальную справу па факце, вот, чалавек, у вас чалавека няма жывога. І маці Романа дагэтуль не прызнаная, конечно, пацярпелай, таму што справы няма. Я просто, для мяне, я просто не уяўляю, яны думаюць, пра гэта можна забыць, зрабіць выгляд, што гэтага не было. Як можна ўвогуле не прааналізаваць, якую рэакцыю ў грамадстве вызвала гэта справа. Не артыкул Барысевіч выклікаў эту рэакцыю. Ці іншага журналіста. Не трэба блытаць прычыну са следствам. Людзі адрэагавалі на тое, што забіты чалавек ні за што, ні пра што. І людзі цудоўна разумеюць, што сёння на месцы Романа можа быць кожны з нас. Вось што адгукаецца ў нас. Бяспраўе абсалютнае.
калі нейкія неабыякавыя людзі пад прыкрыццём нейкіх абыякавых ці неабыякавых людзей могуць прыехаць і вот такое рабіць. Вось што адгукнулася, вось чаму людзі баяцца за жыццё сваё і сваіх родных. Это абсалютна нармальная рэакцыя. І калі сёння Генеральная прокуратура кажа пра тое, што менавіта артыкул Барысевіч паўплываў на напружанасць у грамадстве, на тое, што людзі там пачалі выходзіць на пратэсты, я проста хацела бы звярнуць увагу, што Наталья Качанова, чалавек значны у гэтай іерархіі, звярнула ўвагу, што тысячы людзей сабраліся на так званай плошчы перамен. Калі яшчэ ніякіх матэрыялаў не было асаблівых, было толькі паведамлена пра смерць чалавека. Ужо вечарам былі тысячы людзей, якія прыехалі з кветкамі ушанаваць памяць Рамана Бандарэнкі. І я не бачыла ніводнага чалавека, які б сказаў, што вось там я прачытаў артыкул на Тутбае, і Тутбай мяне заклікаў да таго, каб штосьці выходзіць. Это проста безглуздзіца. Это немагчыма ў прававым рэчышчы нейкім абмяркоўваць. У гэтай справе няма права. У гэтай справе ёсць палітыка і помста. Скажем так, я магла чакаць, што будуць непрыемнасці, але найперш я чакала, што гэтыя непрыемнасці могуць быць у мяне, калі казаць пра крымінальны пераслед, так? Гэта было цяжка. Менавіта ў той момант, калі мы прачыталі паведамленне Генпракуратуры, уявіць, што Каця затрыманая, гэта, канешне, было такой неспадзяванкай. Я не магла сабе ў той дзень уявіць, што Каця будзе затрымана. Хаця, канешне, са жніўня прайшло столькі часу, у лістападзе можна было чакаць чаго заўгодна, але дакладна ў той дзень у мяне не было думкі пра тое, што можа быць затрыманая дакладна Барысевіч. Такія сумныя жарты, але калі першы час Каця асабліва ўтрымліваўся СІЗА КДБ, мы нават паміж сабой калегі казалі, што магчыма можа там сустрэць тых, пра каго я напісала. Таму што я таксама працую з гэтай тэматыкай і, канешне, Каця ў тэорыі ведала, ведае, што такое крымінальны працэс, ведае, як сваякі перадаюць перадачы, ведае, у якіх умовах утрымліваюцца людзі і ў СІЗА, і пасля ў калоніях. Яна больш за 10 год пра гэта пісала. Канешне, яна ўсё гэта ведае ў тэорыі. Я не ўпэўнена на 100%, што ёй ад гэтага зараз прасцей. Таму што я сутыкалася з меркаваннем, што некаторыя пішуць, што Каця там все вытрымае, Каця все будзе вельмі там проста, таму што Каця там все гэта ведае. Гэта вельмі памылковае насамрэч меркаванне, таму што я ўпэўнена, што Каця это все непроста. І больш за тое, я думаю, што гэта маё меркаванне, як бы я адчувала сябе на яе месцы, калі ты столькі год займаешся прававой тэматыкай, і ты робіш так шмат для таго, каб закон выконваўся, і ты апісваеш рэальныя злачынствы, і пасля убачыць сябе у тым самым месцы, дзе ёсць людзі, якія насамрэч здзяйсняюць злачынствы, маральна это вельмі складана. Первый месяц я не могла оставаться у себя дома, я еще была несовершеннолетней. Я ездила по своим друзьям, по родственникам, то есть я жила там неделю, там 2 недели. И вот так бесконечно, у меня был только один чемодан, я с этим чемоданом туда-сюда постоянно моталась. Было тяжело. Не знаю, сначала, может быть, просто я себя отвлекала, потому что когда ты с кем-то, мне не особо хотелось доставлять неудобства, поэтому я старалась, все нормально, все не так плохо. Потом я вернулась домой перед Новым годом. У меня еще не было дня рождения, но я поняла, что я уже больше не могу. То есть мне очень тяжело было жить с кем-то. Я вернулась домой, и вот тогда, наверное, в первые 2 недели я прям каждый вечер садилась у себя в комнате на полу. Я прям плакала, мне было очень тяжело. Я, конечно, маме об этом не рассказывала, не писала нигде, но тяжело. Сейчас уже полегче. В принципе, я, я не могу сказать, что мне было трудно в бытовом плане. Меня, в общем-то, научили, что нужно заботиться о себе, и все это я умею делать. Тяжело только морально, потому что все-таки мама мой самый близкий человек, мы всегда были вместе. И в этой квартире, то есть мы живем уже много лет, такая наша съемная квартира, где только я и мама, и так было всегда, и мне казалось, что это постоянно. А потом, когда так получилось, что я осталась одна, тяжело, потому что все равно, неважно, сколько у тебя поддержки, ты один. Ты уже сказала, что сустрэла свое паўналецце без мамы. Угу. Как это было?
Ой, ну, на Самый самом деле... важный день в жизни. Ну, я бы не сказала. На самом деле, я не очень люблю свой день рождения. Я не знаю, наверное, это хорошо это или плохо, не могу сказать. Но я очень благодарна людям, которые постарались, чтобы этот день был особенным для меня. Я знаю, что мама очень просила, она хотела. Она через своих там договорилась, чтобы мне передали цветы, открытки, я не знаю, какой-то подарок еще. И с самого утра меня встретила мамина лучшая подруга, мы с ней поехали на завтрак, там мне принесли торт, я загадала желание, потом я поехала к маме в редакцию, там мне подарили ноутбук вообще, чего я совершенно не ожидала, потом была с своими подружками, вот, поэтому, в принципе, не знаю, это был, конечно, это был хороший праздник, наверное, один из лучших моих дней рождения, но все равно тяжело от того, что не было мамы, для меня самое главное — это было ее увидеть. Вот. Я как раз-таки через неделю, чуть меньше, наверное, получила свой самый главный подарок. Як яна? Ой, она у меня большая молодец. Мне было так приятно, потому что я всегда читаю мамины письма. Я чувствую, что она пишет правду, но все равно есть какая-то мысль, что, возможно, все-таки что-то ее тревожит. Да? Все не так хорошо, как она пишет, но я убедилась своими глазами, что это правда. То есть она у меня мне кажется, самый большой оптимист. Она всегда найдет в любой ситуации что-то хорошее. Она так хорошо выглядит, такая всегда веселая, я не знаю, как никогда прекрасная. Мне было так радостно ее увидеть. Я, конечно, не удержалась. В первую минуту я начала плакать, долго готовилась, я всю ночь не спала. И думаю, все, сейчас мама меня увидит, и она прям, точно, она будет знать, что все в порядке. В итоге я начала плакать, она быстро успокоилась. Но все равно от того, насколько это было эмоционально, конечно, хотелось ее безумно обнять или просто как-то за руку подержать, но это свидание через стекло такое обычно, понятно, что это все не разрешается, вот, но тем не менее было очень приятно, то есть там никто не стоял над тобой, не делал замечаний, ничего, то есть мы спокойно поговорили, вот, и как-то, не знаю, меня это очень сильно зарядило, конечно, я больше всего ждала все эти 2 месяца. Именно нашу встречу я и дождалась. Нам стало вядома, што больш за 300 лістоў Каці дайшло. Все нашы калегі вельмі актыўна пішуць, і пасля мы просто Каціны лісты — это як вестачкі з фронта, далі Бог, потому что мы там адзін адной, адна аднаму перадаем, там вось Каця штосьці сказала, вось Каця штосьці перадала, і вось ужо ідзеш 3-й месяц, калі Каці няма. Вось, калі Каця знаходзіцца ў следчым ізалятары, дату суда мы пакуль не ведаем. Вось, і нават, на жаль, не ведаем, ці будзе суд адкрытым, таму што ў тэорыі ён можа быць яшчэ і закрыты. Таму я не ведаю нават, калі ў нас будзе магчымасць убачыць яе зноў, але вось дзякуючы лістам, такому, я не ведаю, там, настрою, які яна тут нам піша. Я могу зачитать. Давай. Мне на счет поступили деньги, и я почти сразу сходила в магазин. На СІЗА ёсць так званая крама, дзе можна за грошы, якія табе перавялі блізкія, штосьці купіць. Заказала сливочное масло, счастье теперь выглядит так, сгущенку, воду и туалетную бумагу. На следующей неделе повторю этот чудесный список. Масла много не бывает, смайл. В честь его даже танец придумала. Новая девочка, глядя на это и слушая бесконечные шутки по этому поводу, спросила: а у вас ритуал масла, да? Вот, і так само, мы, до речі, висвітлили нечакано, що Катя наша вельми любить сало. Вот. Тому що коли так увогуле Катя — це чоловік, який просто святим духом, по-моєму, харчується, тому що у Каті, звичайно, був такий обід. Зелена горбата, 2 хлібця, там порезаний огурок. Все, це Катя пообідала. Вот. Тепер інша, ситуація. Ми передаємо сало, і Катя... Я, наверное, жить стала. Мы передаем Кате сало, и вот она нас хвалит, что мы передаем правильное сало, вот, что там им добре все заходить. В апошніх лістах Катя написала, що робить з аўсянкі, яку ім выдаюць раніцай, маски для твару. Карацей, она стараецца вельмі так... нейкія нармальныя жыццёвыя рэчы перанесці нават у тыя ўмовы. Вось нас гэта, канешне, радуе, таму што настрой чалавека вельмі шмат дае, і ад настрою вельмі шмат залежыць. І паколькі мы, як журналісты, адсочваем лёс іншых палітвязняў, то ведаем, што не ва ўсіх такі, на жаль, бадзёры настрой. Таму мы вельмі трымаем кулачкі за нашу Кацю і рады, што яна, прынамсі, пакуль у такім вельмі натхняльным настроі, і вось вельмі рады гэтаму. Што ты хацела б зрабіць у ліку першых справаў, калі твая мама выйдзе на свабоду?
Обнять ее очень сильно хочу. Очень сильно. Я иногда думаю, тут мама, она в этом плане, ну, как бы там, нежности, ну, она постоянно там, что вот, давай обнимемся и все остальное. А я иногда, ну, знаете, как это бывает, там, ой, мам, давай потом, давай не сейчас, я что-то устала, ну, может, как-нибудь вот чуть позже. И теперь я думаю, что если бы у меня была такая возможность, я бы ни разу, ну, ты маме не сказала, что давай потом, я бы ни разу не оттолкнула, вообще ничего. Вот, потому что, ну, я понимаю, на самом деле, как сильно не хватает человеческого тепла, как только тебя, ну, вот этого лишают, да, просто такого, ну, участливого взгляда даже. Вот этого было бы более чем достаточно. Поэтому мне просто хочется очень-очень сильно маму обнять, вот так с ней стоять, ну, долго-долго стоять, и все. А остальное, там, прогулки, кофе, поездки, ну, это все будет очень приятно, но уже второстепенно. У нядзелю 15 лістапада па ўсёй краіне ідуць маршы памяці Рамана Бандарэнкі. Плошча перамен, дзе адбылася трагедыя, самае эмацыйнае месца. У адным з дамоў, якія яе акружаюць, вядуць стрым на белсаце журналістка Кацярына Андрэева і аператарка Дар'я Чульцова. Яны дапрацуюць да канца, пакажуць, як дэманстрантаў закідваюць гранатамі, пакажуць затрыманне і знішчэнне народнага мемарыяла Рамана Бандарэнку. Толькі пасля да іх у кватэры ўломяцца сілавікі і журналістак затрымаюць. Наша Даша очень добрая, настойчивая девочка. Характер у нее, конечно, очень упорный. Она всегда стремилась к тому, чтобы идти к своей цели. Ей всегда нравилось заниматься, даже в детстве заниматься, наверное, пробовала заниматься журналистикой, потому что она пыталась вести дневник. Ей было интересно записывать свои мысли на бумагу. Я всегда была против того, чтобы она что-то писала, записывала. Я ей всегда говорила, что не стоит этого делать. И когда в старших классах она мне сказала, что хочет поступать в университет на журналистику, на журфак, я, конечно, была очень против. И все наши родственники, все ее уговаривали, что не нужно это делать, что это очень опасная профессия, и может лучше пойти на учителя младших классов. Но она мне отвечала, что если она не пойдет на журналистику, значит, она не пойдет никуда. И настойчиво стремилась к своей цели. Даша прыйшла ў 2019 годзе адразу на телеке, она скончыла ў Магілёве журфак, прыйшла да нас, працавала разам з аператарам Мішай Маршынскім і нашым рэжысёрам таксама. І гэта праца такога рэгіянальнага журналіста. То бок, калі ты працуеш у рэгіёне, ты займаешся ўвогуле ўсім. Палітыка, эканоміка, мясцовыя нейкія падзеі, актывісты, правы чалавека, труба цячэ, спартовая падзея, все што заўгодна. То бок, вось у такім рэчы працавала ў Магілёве Даша, а потым яна вырашыла перабрацца ў Менск, таму што ў Менску, на яе думку, цікавей, больш таксама амбітных такіх рэчаў можна рабіць, больш навінаў, часцей рабіць навіны, чым з рэгіёна. Вось, так яна трапіла ў Менск, і, што цікава, яна таксама вырашыла паспрабаваць сябе ў якасці аператаркі. Ось, і я гэта, у той час я быў кіраўніком рэдакцыі, я гэта вельмі цэню, калі журналіст, ён вельмі многагранны, то бок ён разумее, як выставіць святло, як выставіць кадр, як потым з гэтага мантаваць. І вось Даша акурат такі чалавек, які разумее, як ствараецца навіна ад самага пачатку і з розных бокоў, і з боку аператара, і з боку журналіста.
несколько раз мы с ней общались, она, ой, ну вот все-таки вот в Минск хочу, вот освещать именно протесты, я не знаю, как так. Она сама по себе такая милая девушка, и как-то, ну, мне всегда было интересно посмотреть вот это ее вроде бы милая девочка-цветочки, и в то же время протесты, ну, мне кажется, это все-таки такое, надо такая отвага, вот, ну, в общем. И она не боялась, что ее могут затрымать? Ну, конечно, боялась, и когда я спрашивала, я говорю, ну как ты там, то есть она вот в сентябре, где-то в середине, в конце сентября переехала в Минск, и вот именно на протесты пошла, и, ну, снимать протесты. И, ну, он говорит, конечно, это, ну, большой стресс, то есть ты снимаешь, там, она уже за картинку отвечала, снимаешь и думаешь, там, как бы смотришь, чтобы все в порядке было, то есть как-то, ну, я не знаю, как там, то есть она все это переживала, потому что там в конце дня там я там, ну, понятно, мы списывались, и она там, ой, все, там пришла, легла, все, не могу, сил нету. Конечно, это, ну, такая... Ну, ей нравилось. Даша жила уже в Минске с сентября, и мне 15 ноября вечером мне пришла смс-ка, что Даша задержана. И я, конечно, отреагировала, как обычно, немножечко, наверное, испугалась. Но это уже было не в первый раз, и я реагировала, конечно, всегда на это не очень. Ну, переживала. Тут суд, мне сказали, что на 7 суток, но все равно уже тут уже пошло какое-то предчувствие, наверное, чего-то нехорошего, поэтому сердце мое немножко ёкнуло. Ну и когда через 7 суток их не выпустили, я поняла, что все очень плохо. Что это, наверное, надолго. Меня тут и уговаривали, что все будет хорошо, но все равно материнское сердце чувствует, наверное, что не очень хорошо это будет. Ну вот ждем, что будет дальше. Я очень надеюсь на то, что не очень будет суровое, но надежды очень малые. Поэтому готовимся к худшему. Просто они захотели показать всем журналистам вот через Дашу с Катей, что вот может быть и так. Может быть очень сурово. И оно так, мне кажется, и будет. Потому что это все показательное. Вы такие, раз такие. И посидите немножко, чтобы остальным было неповадно. Это мне так кажется. Хотя меня здесь немного и уговаривают, что все будет хорошо, но я в это мало верю. Все равно, мне кажется, им дадут срок. Чтобы и помолчали хоть сколько лет. Хотя бы эти. Мы не можем их выцягнуць з турмы. Ніхто хіба не можа іх выцягнуць з турмы. Але мы вельмі гэтага прагнем, мы вельмі гэтага хочам. Калі мы яшчэ вяртацца да працы ў полі, ну што ж, напрыклад, Катя, она заўсёды прадумывала, як і што рабіць. Так? Сітуацыя ў полі, асабліва калі гэта нейкі мітынг, асабліва калі з нейкім разгонам, гэта вельмі непрадказальная штука. Так? Але заўсёды можна было прынамсі накідаць нейкія варыянты, што дзейнічаць, куды ісці, куды там хавацца альбо не хавацца. Нават такое пытанне, апранаць гэтую жылетку прэсы ці не апранаць. Таксама ў пэўны час гэта стала такой дылемай. Калісьці ты ў жылетцы прэса, і ты ведаеш, што цябе прынамсі не будуць біць, ось. А потым наступіў той момант, калі ў людзей у жылетках прэсы пачалі страляць. Ось. Таксама былі такія пытанні, ці адзяваць гэтую жылетку прэсы, ці не адзяваць. В письмах она меня подбадривает, чтобы я вела себя не так, как я веду, чтобы я не плакала, чтобы я не расстраивалась, чтобы я поддерживала ее, а я все время ее упрекаю. Но я уже, наверное, стала мириться, и теперь уже я стараюсь, конечно. Последних 2-3 письма я ее
конечно. Теперь уже стала поддерживать, и прекратила плакать и упрекать. Стали письма другие. Она пишет, что она здорова, у нее все нормально, если это можно сказать нормой. Пытается шутить, рассказывает, что они там на Новый год кушали вкусное. Ну, больше такого про то, что она там болела или еще что-то у нее происходило, она ничего такого не пишет. Старается меня просто поддержать сама. Не я ее поддерживаю, получается, но она меня больше поддерживает. Сложно переписываться, потому что, ну, 2 месяца она как сидит. И, по сути, ну, только 2 письма я ей успела отправить, и она мне. То есть там где-то письмо идет около, можно сказать, вот так вот доходит около месяца. И как-то, когда там я уже узнала адрес, там начала ей писать, думаю, что писать. То есть, ну, такое какое-то, вроде бы, ну, понимаешь, там все нормально, но все равно, думаю, что там написать. И как-то вот, что я спрашивала, то Даша ответила, но она написала, что все хорошо, то есть она как-то так на позитиве вполне отвечала. Там какие-то лучки любви всем посылала. Ну, только единственное, что я так понимаю, что там дни один на другой похож, как бы это все скучновато. Из развлечений, ну, там, наверное, уже спустя такое время там уже с кем-то общаться уже так сложновато, ну, как бы надоедает. И из развлечений книги. И то есть он говорит, ну, бывает, книжка какая-то есть, я читаю, а бывает нету, и, ну, как бы так плюю в потолок. Как-то так. Ну, а так как-то по поводу чего-то, что она там нуждается в чем-то, она как-то так, ну, как обычно, так скромненько, все в порядке, все, ничего не надо, там не переживайте. То, что она там, конечно, не ожидала, что он так будет переживать, и говорит, что ну, все в порядке, не думайте. Што б ты хацела зрабіць у ліку першых справаў, калі Даша выйдзе? Я думала об этом. Я думала, что, ну, как бы, ну, понятно, что встретиться и какие-то подарочки и подарить, потому что, мне кажется, какая-то там супер мечта должна быть у нее номер 1. Она, в принципе, так и писала, что принять ванну. Ну, какие-то такие простые, человеческие, там, не знаю, наверное, вкусно поесть, там, как бы, я знаю, какие-то она вкусняшки любит, там, то есть что-то такое, вот это все прикупить, подарить, чтобы она просто, я не знаю, дома насладилась, там, хоть в какой-то один день, что ли, или там, насколько ей захочется. Ну, то, что ей нравится, то, что она не могла себе позволить, ну, понятно, что в таких условиях. Каця гэта зорка. Так, і зорка абсалютна ва ўсім. У тым, як яна сябе паводзіць у кадры, у тым, за якія яна тэмы бярэцца, у тым, як выглядае ейная праца. Гэта зорка і абсалютна ў плане такім пазітыўным, бо ў плане працы з ёй заўсёды можна было дамовіцца, ёй можна было даваць, ёй трэба было даваць заданні з зорачкай, так, вось, і вось гэта, у гэтым вся Каця. Як я стаўлюся да таго, як яна выглядала ў кадры, ну, цудоўна. Яна вельмі харызматычная, яе вельмі хутка пачалі пазнаваць на вуліцах. І, ну, гэта вельмі класна, гэта вельмі важна для любога тэлеканала. Я закахаўся ў Кацю, ну, фактычна пасля першай сустрэчы. Дакладней, першы раз мы сустрэліся з ёй на акцыі пратэста Статкевіча перад выбарамі 2015 года, але, ну, літаральна там пару хвілінаў пабачыліся, перакінулася парай слоў. Нават я тэлефон не паспеў яе ўзяць, бо далей праца, і яна сышла раней. Я падумаю, конечно, ну, такая прыхажу, не трэба ее запрасіць на каву, але не паспеў той раз, але тады былі перад выбарамі цэлы шэраг акцый, і мы праз тыдзень зноў ужо сустрэліся на той жа плошчы Свабоды, на той жа акцыі Статкевіча. І вось тады я ўжо глядзеў, пільнаваў ее до канца акцыі, каб у канцы запрасіць все ж на каву. І мы пайшлі у кавярні пасля гэтага, і быў вельмі смешны эпізод, з чаго пачыналіся нашыя стасункі, можна сказаць, што пасля гэтага, гэта быў дзень да выбараў прэзідэнцкіх 2015 года, і мы разважалі пра журналістыку, пра сітуацыю краіны, пра палітыку, і яна кажа, вось, ну, зараз жа вось апошні дзень датэрміновага галасавання, імаверна, вось зараз там
будуць нейкія ўкіды бюлетэню. Вось цікава, як гэта выглядае ў апошні дзень. Гэта быў вечар, яшчэ не зачыніліся выбарчыя участкі, і мы пайшлі, а там якраз гэта было на плошчы Якоба Коласа і побач гімназія. І там якраз быў выбарчы участак, і мы пайшлі ўвечары просто так паглядзець, як гэта выглядае, як гэта атмасфера апошняга дня датэрміновага галасавання. Ёй было цікава, яна толькі пачынала працу, ніколі не працавала на выбарчых кампаніях. І вось мы зайшлі, і, ну, вы разумееце, такія чальцы па выбарчай камісіі, калі убачылі раптоўна, што зайшлі два журналіста ўвечар перад закрыццём выбарчага участку, все, у іх там сігнал трывога, яны выклікалі міліцыю, прыехалі касманаўты, нас ледзь не затрымалі. Ну, тады былі ліберальныя часы, нам просто праверылі дакументы і адпусцілі. Але ну, сам факт так, быў таго, як яна захаплялася, мне што спадабалася ў гэты момант, што яна настолькі захаплялася працай, што яна пасля ўжо таго, як адпрацавала на акцыі пратэста, пасля таго, як мы ўжо сядзелі ў кавярні, размаўлялі пра ўсё гэта, яна была настолькі натхнённая працы, што яна хацела яшчэ пайсці паглядзець, і тое, што потым яна так і вельмі зусім не спалохалася, калі прыехала міліцыя, гэтыя касманаўты страшныя. І мне гэта так захапіла, я падумаў, што гэта ну, такая неверагодная дзяўчына з такой энергетыкай, з такой моцай сваёй асобы, што ну, я зразумеў в той вечар, што закахаўся ў яе. І, в прынцыпе, потым нашы стасункі яны вельмі шчыльна былі звязаныя з працай. Фактычна мы пачалі сустракацца ўжо працуючы разам над тэмай Донбаса, і ўжо ў канцы 16-го года ажаніліся. І я скажу, што тое, што мяне захапляе і натхняе ў Каці, гэта тое, што яна развіваецца як асоба і як журналіст пастаянна. Яна ніколі не стаіць на месцы. І гэта сапраўды тое, што натхняе кожны дзень. Якая яна ў працы? З ёй лёгка? Я нават не ведаю, ёсць такое слово, я паўжарт ёй казаў, неіставая. Вось прыкладна так. Апантаная. Так. Яна у працы вельмі проста чалавек энергічны, які цалкам пагружаецца ў працу і гатовы на любыя крокі, на любыя нестандартныя рашэнні у працы. Спачатку трэба сказаць, што мы ж пачыналі, вось, як я кажу, разам працаваць над тэмай Донбаса. Спачатку у нас была такая троху канкурэнцыя, канешне. Мы хацелі кожны зрабіць больш, то бок нашыя стасункі мелі яшчэ вось гэты складнік прафесійнай канкурэнцыі. Потым мы сталі да гэтага неяк і прасцей ставіцца, ну і плюс мы неяк размеркавалі ну, так, профілі ўжо журналістыкі. Яна ўсё ж больш арыентуецца на рэпартажы, жывыя рэпартажы, стрымы. Я так больш на аналітыку, не палявы журналіст больш. Ну і разам мы можам рабіць там журналісцкія расследаванні. Цяпер і тут у нас цалкам усё гарманічна. Затрымліваюць Паўла Севярынца. Ці можам мы далучыцца да гэтай кампаніі цудоўнай? І мы хацелі б асвятліць гэту сітуацыю. Всего доброго. На якіх падставах ён быў затрыманы, скажыце? Всего доброго. Яе не раз затрымлівалі. Што яна расказвала, калі яна вот выходзіла пасля гэтых там сутак пра сістэму, пра тое, што вот яе забіраюць? Вельмі змянялася яе стаўленне да вось гэтых выклікаў. Яна ж пачынала працаваць, як я ўжо казаў, 15-16 год. Это час адлігі, калі ну, в пэўным сэнсе, я думаю, што за ўвесь час лукашэнкаўскага рэжыму гэта быў самы такі вегетарыанскі час, бо не было пераследу такого масавого. У нас, праходзілі акцыі пратэсты, іх не разганялі нават. Нават там проста нейкія адміністратыўныя пратаколы са штрафамі даслалі потым Статкевічу, і ўсё на гэтым. Яна, канешне, проста не разумела, якія могуць быць выклікі, з чым яна можа сутыкнуцца. Ну, пэўным сэнсе не разумела. І яе першы раз затрымалі падчас стрыма з Воршым. Яна толькі прыйшла тады працаваць на Белсад. Это быў сакавік 17-го года, маршы недармаедаў.
Вось. І я глядзеў гэты стрым, і, канешне, я разумею, наколькі не хапае вось гэтага досведу працы ў экстрэмальных умовах Каці, бо я гляджу, яна, па-першае, яна, канешне, па нашым меркам нарывалася, просто нарывалася. Я глядзеў стрым і так думаю, ну, вось, калі б яна працавала так вот в 10-м годзе, то яе б уже там на 3-й хвіліне бы затрымалі. А тут яна яшчэ там задае пытанне міліцыянтам, нават сама едзе ў пастарунак, і толькі там яе затрымліваюць. Я думаю, ну вось што значыць не мець досведу там працы ў 10-м годзе, напрыклад. І яна, канешне, гэтага не разумела, і можна паглядзець і фотаздымкі, і відэо з суду тады ў Воршы. Яна расплакалася ў суддзе, было кепска, то бок было бачна, што для яе стала гэта... Перастала быць жартам, стала Так, рэальнай небяспекай. Гэта стала рэальнай небяспекай. Яна не ўяўляла сябе, з чым яна сутыкнецца. Але яна вельмі хутка сябе ўзяла ў рукі пасля гэтага, і яна, той бок, не гледзячы на тое, што гэта быў такі удар для яе псіхалагічны, яна ўжо там праз некалькі дзён выходзіла зноў на стрымы. І, в прынцыпе, з кожным разам вось гэтае разуменне, па-першае, як трэба весці сябе, каб лішні раз не падставіцца, у яе расло, гэты прафесіяналізм журналісцкі. Па-другое, такое спакойствие ў дачыненні гэтых выклікаў. Потым яна ўжо рэагавала там, калі гэта проста штраф, то яна просто нават не хадзіла на суды, не глядзела на эти паперкі, ну только несур'ёзна для яе. А калі там яе затрымлівалі, уже праводзіла, напрыклад, у жніўні яна ноч правяла за кратамі, у верасні 72 гадзіны у Накрэсціна, і яна вельмі стойка трымалася, вельмі годна себя паводзіла на судзе, казала ў тым ліку тады у верасні, што калі будуць суткі, то яна абвесціць галадоўку. Вось. То бок гэта, канешне, проста ў вочы кідаецца, як яна вырасла ў стаўленні да вось гэтых выклікаў, да гэтай небяспекі, з якой звязаная журналісцкая праца. Ну і проста цудоўная ілюстрацыя гэта той, як яна паводзіць сябе ўжо пад гэтай крымінальнай справай, што яна не проста адмаўляецца прызнаваць сваю віну, яна цалкам адмовілася даваць паказанні і вось стойка трымаецца, стойка працягвае гэтую лінію на працягу ўсяго крымінальнага пераследу, то ўжо больш за 70 дзён. Як яна ставілася да працы на пратэстах? Ну, она прям хотела туда. Всегда. Чаму? Ну, наверное, это, знаете, вот рыбка была в своей стихии, она там чувствовала себя как дома. У яе быў страх? Да, я думаю, страх у всех был, да. Вот. И, насколько я знаю, что было уже предчувствие того, что, наверное, ее задержат, и это уже будет несколько серьезнее, чем у нас было до этого. Вот. Но страх — это одно, а работу надо делать. Калі я навела гэты рэпартажы, мы ад пачатку до самого конца такого живого, спокойного места для себя не знаходзілі. Безумоўна. Ну, што ж вы хочаце? Мы ж все ж блізкія людзі. Калі чуеш вночі, як яна там вядзе гэты рэпартаж і кажа, ляжым на падлозе, тут страляюць, тут гранаты, тут ліхтарамі свецяць, там лазерныя нейкія промні там, карацей, гэта было вельмі складана. Ну, але ж вытрымала малайчына. Што тут сказаць? Таксама ўсё ж генетыка ёсць нейкая. Я ж уже не казаў, хтосьці пытаўся, я казаў і нават пісаў калісьці пра гэта. Вось, што яе прабабуля ў 39-м годзе, калі пачаліся гэты все падзеі па так званому вызваленню Заходняй Беларусі, яна пайшла з войскам, кінула дачку тут на сяброў і пайшла з войскам вызваляць Заходнюю Беларусі, ствараць там газету у Пінску. Дарэчы, гэта газета дасюль выходзіць, Палеская Праўда. Вось, гэта патрабавала такой смеласці. І тут характары, яны перадаюцца праз нейкія гены. Як ты думаеш, чаму забралі Кацю? Чаму забралі менавіта яе? Бо гэта быў адзіны стрым класічны ў жывым эфіры, які праводзіўся фактычна пасля выбараў 2020 года
дакладней нават з ліпеня не было стрымаў в жывым эфіры, бо яны пачалі блакаваць інтэрнэт на вулічных акцыях, ну а журналістаў, якія вялі стрымы, іх просто кропкава затрымлівалі і ўсё на гэтым сканчалася. І мы ж памятаем, што ў ліпені і Караеў казаў, што вось праз стрымы каардынуюць пратэстамі. І Лукашенко пра гэта казаў. То бок была відавочная установка спецслужбаў, каб цалкам блакаваць все эфіры, все стрымы. І тут впершыню праз тое, што акцыя пратэста была такая стацыянарная, людзі нікуды не рухаліся, то была магчымасць зайсці ў кватэру, падключыцца да стацыянарнага інтэрнэта, Wi-Fi і весці гэтую трансляцыю шматгадзінную. Распачаўся абстрэл. І для них, я думаю, гэта быў, конечно, такі выклік, бо вось яны столькі уклалі ў гэтую канцэпцыю знішэння стрымаў журналісткі, і тут ім паказваюць шматгадзінны стрым, все ад пачатку да канца, і прычым паказваюць не проста нейкую акцыю, а акцыю памяці Рамана Бандарэнка. Гэта відавочна, мы зараз бачым і па сітуацыі з Кацярынай Барысевіч, што гэта вельмі такая балючая кропка для ўлады. Яны вельмі баяцца, што менавіта гэта прыдаст імпульс новы для пратэсту і прывядзе да разбурэння, у тым ліку, ўнутры сістэмы. І яны вельмі жорстка зачышаюць все пытанні, все напрамкі, звязаныя са смерцю Рамана Бандарэнкі. А тут паказалі вось гэтую акцыю знішэння мемарыяла, атаку на людзей, якія абаранялі гэты мемарыял у жывым эфіры ад пачатку да канца. І я думаю, што гэта было рашэнне адразу прынятае, што трэба помсціць журналістам, якія вядуць гэты стрым, і тады іх затрымалі. Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу, бо сюды свяцілі сваім святлом, нейкім пражэктарам, які на зброі прымацаваны. Я нават не ведаю, я ў гэтым не разбіраюся, у гэтай зброі, але свяцілі проста сюды і запускалі неаднаразова дрон. Затрыманых дакладна тут будуць дзясяткі, калі не сотні, ну і прынамсі вядома, што па ўсім Мінску ўжо сотні і сотні затрыманых. За паўгады беларускія ўлады зрабілі ўсе парушэнні, ну я не ведаю, што там, мабыць, забойства журналістаў толькі не ўвайшло. І прычым маем і гвалт, які можа трапляць пад вызначэнне катавання ў сэнсе міжнароднага права. Мы бачым, як журналістаў увогуле расстрэльвалі на вуліцы падчас працы, і кейс Наталлі Лубнеўскай з нашай Нівы відавочна бачна, калі стрэліў супрацоўнік праваахоўных органаў, бачу, што яна абазначана як журналіст і выконвае працу журналістаў. Амаль в упор, няма словаў. Гэта шэраг адміністрацыйных арыштаў, сутак, вялікая колькасць сутак, якія ў суме журналісты вымушаны былі правесці за кратамі, обшукі ў рэдакцыях, блакаванне сайтаў. Такой колькасці парушэнняў не было ніколі. Што напіша ў пісьмах табе? Я напішу, конечно, пра нейкія такія асаблівасці ўтрымання, але хутчэй такім іранічным ключы, як яна пісала, што навучылася і там сціраць у тазіку, і там мыцца ўся за 3 хвіліны. Вось, ну, то бок яна іранічна так гэта ставіцца, часта піша таксама і з цёплымі ноткамі, і з іранічнымі таксама пра хвалю салідарнасці, шмат лістоў атрымлівае. Як яна кажа, што вельмі шмат людзей, якія пішуць сапраўды так ад сэрца, і яна нават шмат з кім пасябравала там, і цяпер сябры па перапісы, і гэтыя людзі потым мне пішуць, то бок сапраўды такое сяброўства дыстанцыйнае. А некаторыя, вось як яна кажа, проста робяць рассылку для плюсіка ў карме, і нават яна ў апошнім лісце казала, мне нават прыйшоў ліст, дзе кажа з такімі словамі: «Сергей, ваша жена замечательная». То есть, почему бы и нет? Што ты марыш зрабіць у ліку першых справаў,
калі Каця выйдзе? Ну, быць побач з ёй, размаўляць з ёй і проста выключыць все тэлефоны натуральна і все проста апынуцца ў нашым космасе, нашым свеце, які мы стварылі. Вось. Thank you.